Вітаю вас, паважаныя слухачы і гукачы і гледачы гэтага стрыму, і гукачы таксама. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё Марыя Вайтовіч. Сёння гаворым пра тое, з чым сутыкаюцца беларускія школьнікі і студэнты ў пачатку навучальнага года. Гэта і татальны кантроль у інтэрнэце, і праверкі тэлефонаў, і ідэалагічны ціск, і нават мілітаралізацыя адукацыі. Як усё гэта адбіваецца на псіхіцы маладых людзей, пра гэта размаўляем з нашай госцяй, псіхалагіні, спецыялісткай па когнітыўна-паводзінскай тэрапіі Ліліяй Хедзінай. Добрый день. Будьце, калі ласка, актыўнымі, пакідайце свае каментары, пытанні пад гэтым стрымам. Гэтыя пытанні могуць быць там прыватныя, якія тычацца нейкіх вашых гісторый. Такая вельмі важная тэма сёння будзе разбірацца. Канешне, калі для вас гэта ўсё бяспечна, і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, канал Еўрарадыё і канал Навокал, дзе мы пакідаем свае дакументальныя кароткія стужкі. Пачнем, напэўна, з такога блока, я яго назвала лічбавы кантроль і страта прыватнасці. Што сёння прыватная прастора студэнтам, яна ўсё больш звужаецца, так, і пытанне, як ты лічыш, калі ва ўніверсітэце куратар ці стараста просіць спасылкі на Instagram ці TikTok у студэнтаў, так, просто я ведаю, што ёсць такая гісторыя, калі просто возьміце, дашліце спіс. Спіс аккаунтаў, так? Так, менавіта прыватных аккаунтаў. Адкрыты яны, закрытыя, так? Што адчувае ў гэты момант студэнт? Я ведаю, што гэтая сітуацыя, яна цягнецца ўжо некалькі гадоў. Як мінімум, я гэта заўважыла ў 2023, і сёння зноў паступаюць такія званочкі, што гэта не скончылася гэтая практыка. Што гэта? Гэта, канешне же, страх, трывога і абурэнне ўнутранае, таму што гэта прамое парушэнне межаў. І тут я тут мушу сказаць, што калі студэнт, школьнік публікуе штосьці ў соцсетках, выказвае нейкае сваё меркаванне ці дзеліцца якімісьці спадабаўшымися яму рылсамі, сторыс, мемамі, то ён гэта робіць, улічваючы, хто яго чытае. І дагэтуль, да таго, як пачаўся гэты лічбавы кантроль, стваралася такое кола даверу у гэтых соцсетках, калі там была некая супольнасць, вакол кожнага аккаунта ёсць такая мікрасупольнасць, якую аўтар аккаунта лічыць для сябе бяспечным колам. І калі гэта бяспечнае кола парушаецца, то, канешне, гэта становіцца вельмі моцным фактарам стрэсу і кантролю таго, нават што ты думаеш, не толькі што ты публікуеш у голас, але яшчэ і тое, што ты думаеш, бо калі ты штосьці думаеш такое вельмі моцна, інтэнсіўна, абуральнае, у цябе з'яўляецца патрэба гэтым дзяліцца, аб гэтым размаўляць, мабыць, са сваімі падпісчыкамі. Але калі ты не можаш гэтага рабіць, то можа быць такое унутраная ізаляцыя ад уласных думак нават. Усё гэта, канешне, ўплывае вельмі дрэнна на псіхіку, на развіццё асобы. І вось тут у мяне пытанне, а ці можна гэты аккаунт закрыць? Даць пасылку на прыватны, які не для друзей, не для сяброў? Я думаю, тое, што я чула, так, гісторыя. Я думаю, што студэнты робяць у такіх сітуацыях. Яны, напрыклад, нехта піша свае аккаунты, што рабіць, папрасілі, даслалі. Там, ёсць такія людзі. Вось іншыя, якія не хочуць, каб у іх прыватны свет нехта яшчэ там лез. Вось, я ведаю, што яны не дасылаюць, часам кажуць, што ў мяне ўвогуле няма ніякага аккаунта, і там закрываюць просто гэты аккаунт, ён закрыты становіцца. І калі я пыталася, напрыклад, окей, але ж у гэтым аккаунце могуць быць людзі, мы ўсе ведаем, што ва ўніверсітэтах паўсюль заўсёды былі людзі, якія хадзілі і стукалі там адміністрацыя на кагосьці, стукачы ёсць. Так, што ўсё роўна нехта ёсць у падпісчыках, напрыклад, так, і ён скажа, што не, ён схлусіў, насамрэч аккаунт ёсць, вось ён, так. І я чула такія гісторыі, што людзі проста выдаляюць сваіх там сяброў, выдаляюць там усё, робяць яшчэ вужэйшую гэту аўдыторыю. Што атрымліваецца? Страшна?
То бок увогуле якая вось мярзотная сітуацыя, калі і якая у прынцыпе які механізм такога татальнага кантролю, асабліва калі гэта я не ведаю ці гэта ў кожным універсітэце, я падазраю, што у большасці такое можа быць сёння. То бок толькі прыходзяць новыя студэнты, толькі пасля школы, калі ты новае жыццё там студэнцкае, там да ты пачынаеш па-іншаму развівацца, ужо трапіўшы ў кола сваіх, бо ты там часцей ідзеш там на вучыцца на прафесію, якая там табе цікавая, так ты трапляеш у сваё кола, толькі пачынаеш і адразу гэта проста прыбівае. Проста ўсё, каб людзі не размаўлялі, не пісалі. У мяне ёсць адчуванне такое, што, магчыма, ніхто не будзе шукаць нават таго, там, ці ёсць усё ж такі гэтыя аккаунты, ці няма, вось, але ўжо напужалі. Ўжо напужалі, але тут, канешне, шмат залежыць ад кіраўніцтва самой установы навучальнай, бо так, ёсць такое правіла, ёсць такая наводка, але само кіраўніцтва вырашае, як яно будзе гэта рабіць. І можна рабіць нейкі такой патрэбны мінімум, каб проста фармальна гэта было, а можна быць такім энтузіастам гэтых правіл і рабіць усё, каб гэтае сачэнне стала, не ведаю, місіяй. І тут, канешне, я вельмі радая за тых, у каго кіраўніцтва ягонага асветніцкай установай разумее, як вось гэты кантроль уплывае сапраўды на псіхіку, бо ўплывае. Моцна ўплывае? Моцна ўплывае, таму што у нас ёсць адна такая патрэба, якую мы у маім напрамку псіхатэрапеўтычным называем як спантанная гульня і творчасць. Што гэта такое? У дзіцяці адна из самы асноўны метад пазнання сусвету гэта гульня. Праз гульню ён разумее, як ён можа з гэтым сусветам узаемадзейнічаць і кіравацца не толькі якімісьці правіламі, якія прыдумалі іншыя, але будаваць нейкія свае ўжо правілы. І вось гэта спантанная гульня, яна дазваляе развівацца нашаму мозгу, нашай нервовай сістэме. Тут гэта не толькі пра проста вось страх, але яшчэ тут я павінна ўпамянуць, што у нас ёсць вось гэтыя нейронныя сувязі, шмат хто слыхаў пра нейронныя сувязі, але як яны будуюцца? У кожнага нейрона ёсць такія атростачкі, аксоны, дэндрыты, і яны вось гэтыя сувязі фарміруюць. Але калі наша псіхіка знаходзіцца ў пастаянным стрэсе, мы гэта называем дистрэс, то есть працяглы стрэс, які немагчыма скончыць, то нашы нейроны пачынаюць змяншаць колькасць гэтых атростачкаў. І таму змяншаецца колькасць нейронных связей, якія будуюцца. А гэта ўплывае на то, як развіваецца наш мозг, як развіваецца мысленне, свядомасць і што новае можа стварыць гэты чалавек. То бок мозг пераходзіць у такі рэжым гібернацыі, ведаеш, як камп'ютар выключылі, але ён дзесьці фонава яшчэ працуе. Вось у такім рэжыме гэта проста базавае задавальненне патрэбы ў бяспецы і выжывання. Ну, гэта выжыванне, гэта не жыццё і не развіццё і не адукацыя. І на адукацыю гэта ўплывае вельмі дрэнна, таму што нейронныя сувязі перастаюць так будавацца, як яны маглі бы ў атмасферы даверу, у атмасферы свабоды, эксперымента ў творчасці. Дзякуй, скажы, калі ласка, а што адбываецца з чалавечымі адносінамі, так, калі нават у сетках малады чалавек вымушаны быць такім асцярожным і займацца самацэнзурай? Гэта вельмі добрае пытанне, вельмі важнае, таму што, канешне, чалавечыя ўзаемаадносіны будуюцца на даверы, на том, што чалавек верыць у то, што ён можа пастроіць блізкія бяспечныя адносіны, а бяспека фарміруецца пад уплывам такога нейрамедыятару, як аксітацын. Аксітацын – гэта такі нейрамедыятар і гармон, які нам дае адчуванне бяспекі у нашым коле
бо біялагічна мы жылі у племях, і ў гэтым племені была атмасфера вось гэтай узаемадапамогі, даверу абсалютнаму. Без гэтага даверу немагчыма было выжыць. Таму гэта такая біялагічная база, якая павінна быць, каб чалавек адчуваў сябе добра у коле сваіх супляменнікаў, аднагрупнікаў, гэтак далей. Калі гэтай бяспекі няма, а яе не можа быць, таму што ты ніколі не ведаеш, хто на цябе заўтра настучыць, хто заўтра пераабуецца і гэтак далей. Таму давер зніжаецца, і гэта ўплывае не толькі на самі адносіны, але і на самога чалавека. Бо без гэтай бяспекі, без аксітацыну ён рызыкуе ўпасці ў дэпрэсію, у трывожнае забурэнне. То бок гэта ўплывае на псіхічнае здароўе напрамую. Але справа не толькі ў Інстаграме. Студэнтаў папярэджваюць, што тэлефоны могуць правяраць у любы момант. Вось проста падысці і сказаць: пакажы, што там у цябе, так? Вось. Я чула такія таксама гісторыі. Скажы, як жыць у стане, калі цябе могуць злавіць проста на пары ці ў інтэрнаце. І вось ты ўвесь час жывеш з гэтым страхам. Я калі ўяўляю сябе псіхічны стан такого чалавека, гэта жудасна, бо ты заўсёды ў атмасферы непрадказальнасці. Мы увогуле ўсе атмасферы непрадказальнасці, гэта сапраўды так, але заўсёды ёсць некая такая ілюзія кантролю. А тут нават гэтай ілюзіі няма. Тут ты ведаеш, што навокал штосьці пагражаючае, небяспечнае, гэтак далей. І тут могуць узнікнуць розныя абарончыя механізмы нашай псіхікі, напрыклад, такая ўнутраная эміграцыя, калі ты адключаешся ад перажывання рэчаіснасці, бо які сэнс яе перажываць, бо ты не можаш паўплываць на яе. І ты ўходзіш у нейкі свой такі сусвет. Вось за гэтым трэба сачыць, бо гэта нейкія такія аўтаматычныя рэакцыі, аўтапілот наш, які спрабуе нам такім чынам захаваць нашу псіхіку. Але выходзіць з гэтага так на нейкім такім ручным рэжыме кіравання, гэта вельмі значна. Выходзіць і ісці да сваіх, знайсці для сябе гэтае бяспечнае кола. Бо калі ты не маеш кантролю за асяроддзем, ты можаш кантраляваць бяспечнае кола, бяспечнае месца, ты можаш кантраляваць якіясьці свае паўсяднёвыя заняткі, ты можаш кантраляваць сваё цела. Таму вось гэты кантроль за целам, яго зачастую так арэтызуюць, абясцэньваюць. Але гэта важна, таму што гэта наша біялагічная, гэта сувязь нашай псіхікі з нашым дадзеным ад прыроды, натуральным. І таму дыхательныя практыкі, самасвядомасці, якія яшчэ клічуць mindfulness практыкі, гэта ўсё тое, што дазваляе нам жыць у стане тут і зараз. І гэты стан, ён гучыць за ўсіх уцюгоў. Гэта вельмі таксама ўжо абясцэнены, ўжо некая такая гукавая слепата на гэты выраз. Але чаму гэта важна? Таму што калі мы заўсёды жывем у трывоге і ў нейкім чаканні таго, што адбудзецца, што можа адбыцца, то мы не жывем у цяперашнім часе. Мы жывем заўсёды некім там будучым ці аналізуючы некае прошлае, але зараз тут гэта самы здаровы і самы бяспечны стан для псіхікі, бо зараз тут, вось мы з табой сядзім тут, і з намі нічога не адбываецца. Дзякуй Богу. Дзякуй, так. І мы не ведаем, што можа з намі адбыцца там праз 10 хвілін, или калі мы выйдзем з гэтай студыі. А калі мы будзем аб гэтым заўсёды думаць, то нам будзе дрэнна, наша псіхіка будзе ў дыстрэсе. Калі мы будзем думаць о том, што вось мы зараз глядзім адно на аднога, разумеем адна адну і адчуваем гэтую бяспеку, то для псіхікі гэта такая супакойваючая хваля, і гэта вельмі добра для рэгуляцыі.
Лілія, скажы, я правільна разумею, што увогуле тая сітуацыя, якая адбываецца сёння ў навучальных установах, менавіта з кантрольным такім, так, яна можа паўплываць на чалавека так, што чалавек будзе знаходзіцца ўвогуле ў хранічнай трывожнасці, так, і адчуваць небяспеку нават у бяспечных сітуацыях. Вось мы кажам пра бяспечнае кола, але нават там чалавек можа адчуваць сябе некамфортна, як ты сказала, бо не ведае, што будзе заўтра, так, што, магчыма, сёння гэта сябра, а далей ён проста настукае на цябе. Так, канешне, бо псіхіка уходзіць у нейкі рэжым, і яна можа у гэтым рэжыме зноў жа аўтаматычна, вось ад раніцы ты прачнуўся, ты ўжо ў трывоге. Ты кантралюеш усё, ты кантралюеш, не ведаю, нават як ты воду наліваеш у кружку. І гэта зноў вось гэты аўтапілот. Што такое ўвогуле трывога? Гэта такі сігнал аб тым, што штосьці можа пайці не так, можа быць небяспечна, і нам патрэбна звярнуць на гэта увагу. То бок трывога гэта не тое, што хавайся ў бульбу, але проста пра то, што звярні ўвагу, прааналізуй, падумай, што ты можаш з гэтым зрабіць. Вось адрозніваць такую ложную трывогу ад сапраўднай трывогі, якая падкрэслівае сапраўдныя рызыкі, гэта навык, які мы будуем з нашымі там кліентамі і у самадапамозе. Гэта добры навык. Вось выхадзіць з гэтага аўтапілота, бо калі ты заўсёды ў трывоге, ты сапраўды пачынаеш гіперкантроль, ці ты ўвогуле ізалюешся ад грамадства, ад будь-якога кола і не давяраеш нікому, і таму у цябе не з'яўляецца досведу таго, што ты можаш камусьці даверацца, бо калі ты ізалюеш сабе не толькі ад негатыўнага досведу, але ад пазітыўнага таксама. І гэта можа ўплываць на развіццё і комплекснага посттраўматычнага стрэсавага расстройства, і на трывожнае расстройства, і на дэпрэсію таксама, бо дэпрэсія гэта такі стан, які можа быць як предахранитель для нашай псіхікі, які дапамагае нам не затрачваць рэсурсы туды, куды яны пайдуць як у чорную дыру. Вось. Ну, то бок, адказваючы на тваё пытанне, так, гэтая трывога можа развівацца там, дзе яна увогуле можа быць непатрэбнай, бо гэта такі рэжым, у які псіхіка ўваходзіць і прывыкае да яго. Таму сачыць за сваімі аўтаматычнымі рэакцыямі гэта тое, як мы можам кантраляваць. І яшчэ раз, ствараць для сябе, можа быць, штучна ствараць нейкія такія пляцоўкі ці суполачкі, дзе мы зможам проста расслабіцца і забыць пра гэтую трывогу, увогуле перавесці сваю увагу на штосьці, што знаходзіцца вакол нас. Нават ты можаш піць ваду у трывогі, а можаш піць ваду, адчуваючы кожны глыток і якая яна там па тэмпературы, па смаку. І гэта таксама ўжо перавод увагі з трывогі на тут і зараз. Такая медытацыя, можна сказаць, да? Так. Вось я, дарэчы, нагадаю, што ў мінулым годзе, я памятаю так, усе затрубілі пра дзіцячыя суіцыды у Беларусі, і ўвогуле, да, падлеткавыя дзіцячыя суіцыды, гэта праблема застаецца вельмі важнай у нашай краіны. То бок сітуацыя вельмі дрэнная. Я разумею, што ўсё гэта у прынцыпе таксама даводзіць чалавека. Конечно. Канешне, даводзіць. І тут ужо рэч, мова не толькі аб там дэпрэсіях і трывожнасці, але ўвогуле аб адчуванні сабе сваёй годнасці, адчуванні сабе чалавекам, які можа хоць на штосьці ўплываць у сваім жыцці. Калі у падлетка няма адчування, што ў яго ёсць вось гэта ўласная прастора, ёсць сваё ўласнае кола, што ён можа ісці ў сусвет і адчуваць сябе бяспечным і можа рабіць уласны выбар, то
Калі гэтага няма, гэта ўплывае на яго годнасць. Ён перастае адчуваць сябе хоць будь-якім значным для сусвету. Яшчэ ў падросткаў, канешне, вось гэты максімалізм, так, пра які ўсюды гавораць. І гэты максімалізм вядзе да такой катастрафізацыі. Калі я тут не магу ўплываць, калі мяне прымушаюць штосьці рабіць супраць маёй волі, то я пачынаю адчуваць сябе нікчэмным чалавекам, нікчэмнай асобай і перастаю хацець так жыць. Таму я не буду здзіўлена, калі з вось гэтымі правіламі мы ўбачым узрост суіцыдаў у падлеткаў. Было б добра, калі б такога не было, але дзяржава робіць усё магчымае, каб нашкодзіць свайму народу. Дарэчы, і нашкодзіць сабе. Сабе, вось гэта аксюмарон, таму што ты спрабуеш вырасціць такое свядомае грамадства, так? Ты намагаешся вырасціць лідараў, але гэта будуць паслухмяныя лідары. І гэта аксюмарон, бо гэта не сумяшчальна. І ведаеш, гэта пытаннішка яшчэ наконт кім вырастуць гэтыя людзі, бо калі мы кажам пра сучаснае пакаленне, учора трошкі размаўлялі таксама у эфіры на гэтую тэму, іншым палітычным. Вось я задалася такім пытаннем. Сучаснае пакаленне мы бачым, яны больш, мне здаецца, максімалісты, чым нават там, калі мы былі, да? Такое адчуванне, да? Яны больш канкрэтныя, і яны выразна вельмі часта кажуць: не, мне гэта не патрэбна, так? Яны, не кажу пра ўсіх, зразумела, што гісторыі розныя, так? Але шмат дзяцей і падлеткаў, яны ўжо ад ранняга дзяцінства ездзілі кудысьці за мяжу. Гэта тая свіння, якую мы падклалі самі сваім дзецям зараз, бо мы іх гадавалі ў атмасферы свядомасці, ў атмасферы годнасці, што яны могуць разумець, што яны адчуваюць, чаго яны хацяць, і маюць гэтае права на выбар. І, кажу, мы говорю, падклалі свінню, бо мы іх гадавалі для жыцця ў свабодным грамадстве, а ў несвабодным так не працуе. Дык вось мне цікава, а як ты лічыш, учора таксама задалася гэтым пытаннем, свіня ці не свіня з аднаго боку, так? Калі чалавек здольны сказаць: не, там у сям'і, там я не буду там мыць посуд, я не буду там, у мяне ёсць больш важныя справы, я не павінен рабіць усё, што вы мне кажаце, так? То бок шмат, мы ж бачым, так, што пакаленне вельмі канкрэтнае вырасла, так? Вось, не атрымаецца, што Александр Григорович сёння выхоўвае новую абсалютна апазіцыю ў краіне, якая ўжо будзе выбудавана, магчыма, не на гістарычных нейкіх, не на пытаннях мовы, магчыма, а менавіта праз тое, што шчэмяць іх правы. Адразу. Я бы тут сказала, што гэта было бы некае абагульненне, так казаць, бо ўсё ж такі у нас вельмі індывідуальная сітуацыя ва ўсіх, і мы развіваемся, тое развіццё, якое мы назіраем, у клінічнай псіхалогіі мы на гэта глядзім праз біяпсіхасацыяльную мадэль. І што гэта такое? Гэта асабістыя адрозненні у біялагічным сэнсе, у псіхічным сэнсе, але яшчэ і соцыум. А соцыум гэта не толькі сістэма ў школе, не толькі атмасфера ў грамадстве, але гэта яшчэ вось твая гэты асабісты мікрасусвет, твая сям'я. І калі так, ён дома можа гаварыць: не буду, не хачу, і да яго слухаюць, і да яго адносяцца як да годнай асобы, гэта можа кампенсаваць, канешне, той уплыў, які робіць зараз сістэма дзяржаўная. Але ёсць яшчэ такія псіхічныя асобенасці, якія пра адказ нашай нервовай сістэмы на пагрозу. А гэта ўсяго 3 мадэлі: бяжы, бягі і замры. І будуць тыя, хто не прыме такія правілы, як свае, і будзе такім нейкім партызанам. Будуць тыя, хто стане паслухмяным, то бок гэта будзе такая капітуляцыя. І гэта залежыць таксама і ад псіхічных індывідуальных нюансаў, і ад яго соцыуму, які у яго асяроддзі за школай, за універсітэтам. Таму
мы не можам гаварыць, што от агулам будзе вось менавіта так, але тое, што дакладна можна сказаць, гэта тое, што такая сістэма уплывае на ініцыятыўнасць, на праактыўнасць, і вось гэтыя лідары, якія будуць гадавацца ў гэтым грамадстве, яны хіба будуць быць гэтымі паслухмянымі лідарамі, хіба яны будуць партызанамі лідарамі, а гэта заўсёды жыццё у дыстрэсе. Канешне, ёсць кейсы пазітыўныя, калі у такой атмасферы у 37-м у рэпрэсіях складваліся лёсы вельмі добра у тых, хто шоў супраць, але гэта проста адзінкавыя кейсы, якія мы ведаем, шмат людзей пад гэтым палегла. Дзякуй. Ёсць яшчэ адзін такі пласт пытанняў, які мяне ўзнікае падчас абмеркавання гэтай тэмы. Мы кажам пра лідараў, мы кажам пра студэнцкае, зноў жа, жыццё. Я памятаю такую гісторыю яшчэ, калі я вучылася в універсітэце. Я жыла з бацькамі ў Менску. Большая частка маіх аднакурснікаў, тады быў такі год, прыехалі там з розных гарадоў, то бок мінчан на патоку было вельмі мала, і яны жылі ў інтэрнаце. Інтэрнат быў у лесе, роща наша за кольцо. Канешне, там мы хадзілі з гітарамі там кудысьці ў лес, у нас было сапраўднае студэнцкае жыццё, зразумела. Але ж было ж цікава, як там жывуць твае там равеснікі там самастойна, так, без мамы, папы, так. Вось, канешне, мы прыходзілі ў госці, я памятаю, што быў дзень нараджэння ў маёй сяброўкі, і яна кажа: слухай, у мяне тут ёсць пропуск, які мне выдалі, я пасля яго згубіла, зноў знайшла, а мы былі вельмі падобныя з ёю. Яна кажа: давай ты прайдзеш па майму пропуску, так, і ў нас перанашуеш. А я вельмі не люблю хлусіць, і ўвогуле навошта, я там недалёка жыла, і там не-не-не. Ну, вось, некая была авантура, я што увязалася, і як чалавек, які не хлусіць па жыцці так моцна, так, я праходжу, вось мяне адразу там окей, правялі, але стаяў атрад. Былі такія дзежурныя, так, ёсць такая практыка назначаць нейкіх дзежурных з кола менавіта студэнтаў, якія жывуць у інтэрнаце, якія больш пільна сочаць за тым, хто ўваходзіць у інтэрнат, за тым, як там, ці ёсць нейкія там імбрыкі ў пакоях, якімі там ніколі там нельга электрычнымі імбрыкамі карыстацца, бо ў нас вельмі старыя інтэрнаты часта бываюць, так. Ну і за рознымі такімі парушэннямі. Я памятаю, што мяне ўсё ж такі спынілі, вось, і сказалі, я б прапусціў гэтую дзяўчыну і сказаў, што на пропуску яна, калі б я добра не ведаў дзяўчыну, чый гэта пропуск, так. І разумееш, з аднаго боку, зрабі від, што ты не заўважыў. Гэта ж так не важна. Зайшла там дзяўчынка ў гэты інтэрнат, так. Ці ў кагосьці ёсць гэты імбрык. Зразумела, што ўсе імі карыстаюцца, так. Але атрымліваецца, што вучаць адразу сваіх стукаць на сваіх. Там. І вось што, а людзі ідуць на гэтае, бо ў нас такія правілы, што, а так шукай сабе там кватэру, так, не ўсіх пускаюць у гэты інтэрнаты, увесь час ёсць гэтая праблема ў Беларусі. Вось, калі дзяржава і калі у вучэбных установах вучаць стукаць сваіх на сваіх. Гэта што? Што адбываецца менавіта з псіхікай чалавека, які ідзе на такі кантракт? Які ідзе на такі кантракт менавіта. Ён тут можа быць розныя кейсы, бо хтосьці згодны з гэтым кантрактам, хтосьці можа быць вось гэтым самым энтузіастам, ведаеш, такім амбасадорам сістэмы, які будзе аддаваць усяго сябе на выпаўненне гэтых задач. А тыя, хто з гэтым не згодны, я працавала з такімі, і обок з імі працавала, і як з кліентамі працавала, то
тут залежыць ад пазіцыі, якую ты займаеш унутры сябе, бо ты можаш адчуваць сябе такім нейкім шпіёнам-інсайдерам, які фармальна выконвае ўсе гэтыя правілы, але ён ведае, што ён можа там дзесьці і падтрымаць таго, каго ён фармальна кантралюе. Гэта можна падаваць у зусім розных формах. Можна падаваць гэта з годнасцю, можна падаваць гэта як, ты разумееш мяне, я разумею цябе, давай мы знойдзем нейкі кампраміс, як мы будзем заботіцца адзін аб адным у гэтай сітуацыі. Вось мы з табой абодва гэтай сітуацыі. І так. Вельмі часта адбываецца сітуацыя, вы ж усё разумееце. Гэта капітуляцыя перад сістэмай і запрашэнне капітуляваць таксама іншаму. Мне жаль, што такое адбываецца, бо гэтая капітуляцыя, гэта маўклівая згода на тое, што адбываецца. Але ніяк я заклікаю не асуджваць гэтых людзей, якія проста моўчкі робяць то, што ім гавораць, таму што так фарміравалася іх псіхіка. І гэта было заўсёды ў грамадстве, і зараз, і 100 гадоў таму, і тысячагоддзі таму была нейкая частка людзей, якія проста рабілі, што трэба. І гэта патрэбна грамадству, бо патрэбны такія выканаўцы. Была частка тых, хто бароўся супраць. Была частка тых, хто знаходзіў нейкія акольныя шляхі і гэтак далей. І тое самае адбываецца зараз, проста улічваючы тое, што гэта адбываецца вельмі на нашых вачах, мы гэта бачым так утрыравана, гіпертрафіравана, як гэта у грамадстве адбываецца. Але абсалютна тую ж мадэль можна пабачыць, напрыклад, у якіх-небудзь фільмах-антыутопіях, там, калі некая суполка людзей, там, можа, 20 чалавек, з'яўляюцца ў якімсьці там ізаляваным месцы закрытым, і вось як складваюцца іх адносіны друг паміж другам, гэта якраз мадэль таго, як будуюцца ўсе нашы адносіны, калі мы аб'яднаныя як нейкай адной сітуацыі. Калі не вельмі доўга, ты можаш даць нейкую мінімальную такую параду студэнтам, якія адчуваюць гэты ціск і гэты кантроль, атрымліваецца і ва універсітэтах і дома. Бо ёсць гэтыя студэнцкія атрады, ёсць гэтыя там старэйшы там па паверсе і гэтак далей. Партызанскія студэнцкія суполачкі гэта будзе само па сабе стварацца натуральна. Гэта будзе. Таму шукайце такія суполачкі тых аднадумцаў, якія могуць вас зразумець нават без словаў. Што яшчэ? Тут яшчэ пра свядомы выбар сваёй пазіцыі, сваёй ролі. Таму, калі ты унутры ніяк не можаш прыняць гэтую рэчаіснасць, а прыняць гэта не змірыцца, гэта зусім іншае. Прыняць гэта асазнаць, што вось, не ведаю, напрыклад, ідзе дождж, а мне трэба прыйсці да Машы на эфір. Я магу сказаць, ой, не, я ненавіжу дождж, я не буду, зачым мне гэты дождж, і мне будзе дрэнна ад гэтага. Магу проста сказаць, добра, я выклікаю таксоўку, ці я возьму зонцік. І гэта прыняцце сітуацыі такой, якая яна ёсць. Я на штосьці не магу паўплываць, але на штосьці магу. І вось гэта такі свядомы аналіз і прыняцце сітуацыі, прыняцце рэчаіснасці, якое дазваляе адзначыць нейкія дробныя крокі, якія ты можаш рабіць самастойна, гэта дапамога для сваёй нервовай сістэмы і для сваёй асобы. То бок, вось бяспечнае кола, фокус на тым, што ты можаш кантраляваць, перастаць супрацьстаяць унутры сябе гэтай сітуацыі, бо яна ёсць. І ты можаш проста усвядоміць, што яна не падыходзіць тваім каштоўнасцям, а не тое, што яна табе разбурвае, не тое, што яна сапсуе табе жыццё, і ты павінен штосьці з гэтым зрабіць. Калі ты можаш зрабіць, добра, але гэта небяспечна. Таму вось
Мне тут хочацца працытаваць Віктора Франкла, гэта псіхатэрапеўт, які у мінулым стагоддзі прайшоў канцлагер, і он па выхадзе з канцлагера выдаў кнігу, якая называецца «Сказаць жыццю так». І ён апісваў жыццё тых людзей, якія прайшлі разам з ім канцлагер, і свае назіранні, як он сачыў за імі. І вось адна цытата ёсць, якая, мне здаецца, можа быць вельмі добрым такім псіхалагічным фундаментам для тых, хто не можа з той сітуацыі, якая склалася, справіцца як знешне. Першымі зламаліся тыя, хто верыў, што ўсё хутка скончыцца. Потым тыя, хто не верыў, што гэта калі-небудзь скончыцца. Выжылі тыя, хто сканцэнтраваўся на ўласных справах, не чакаючы, што яшчэ можа здарыцца. Вось гэты фокус на ўласных справах, гэта і ёсць тыя мікракрокі, якія нам падуладныя, якія мы можам яшчэ кантраляваць. І пагадзіцца з тым, што зараз твая роля абмежавана вось такая, але ты можаш яе выконваць усё ж такі згодна са сваімі каштоўнасцямі, гэта ратавальнае кола. Дзякую. Хацелася бы такую ж самую параду, вось і ту ж самую цытату даць пачытаць нашым амапаўцам. Вось, бо вельмі вось тое, што адбываецца ва ўніверсітэтах, у школах сёння, так? Вось мы бачым, што гэта такая мадэль усяго сапраўды грамадства і што адбываецца ў краіне. Мне захацелася зараз пажартаваць, што няўжо ты лічыш, што яны чытаюць, але, на жаль, яны чытаюць, і вось гэта не трэба абясцэньваць. Там таксама адукацыя, там таксама мазгі, там таксама досвед, якісьці і аналіз. Так. І таксама часам сустракаліся людзі, якія замест таго, каб біць дубінкамі, яны ціхенька казалі: бяжы туды. Так. Учора якраз узгадвалі былі такія гісторыі. Ну так. Вось, канешне, калі я гляджу на ўсё, на ўвесь, на арганізацыю працэса адукацыі ў Беларусі сёння, вось на гэтыя ўсе ідэалагічныя моманты, праблемы, я ў шоцы. Я учора ўзгадала адзін матэрыял, які выйшаў на нашым сайце яшчэ год таму, у 2024 годзе ў Брэсце студэнты распавялі, як калі яны былі на парах, да іх прыйшлі у інтэрнат, у пакоі, забралі падаўжальнікі, ноутбукі, там маніторы, чайнік там быў, напрыклад, стаяў, так? Просто фактычна зрабілі ператрус. Ну, пасля ноутбукі там вярнулі. І калі да адміністрацыі звярнуліся і запыталіся, што гэта ўвогуле было, якім чынам, так, залезлі ў прыватныя рэчы, там адказалі, што мы клапоцімся за бяспеку нашых жыхароў, нашых студэнтаў, якія ў нас жывуць. Ну, як заўжды, так, вось гэта клопат тых, хто не прасіў аб іх клапаціцца, так? Я была ў жаху. Перш чым мы перайдзем да іншага блоку пытанняў, я бы хацела яшчэ задаць некалькі пытанняў з чата. Так, Міх Ціміч піша: добрый дзень, і вам добры. Дзякуй за госцю. Вопрос: як адстойваць інтарэсы дзяцей у школе, пры гэтым не нашкодзіўшы, асабліва калі патрабуюць наведванне сумнеўных мерапрыемстваў? Дарэчы, паразмаўляем сёння пра гэта. Так, добра. Ну, захварэць ніхто яшчэ не адмяняў, захварэць перад мерапрыемствам, чаму не? Але калі гэта пра адстойванне інтарэсаў, тут таксама трэба усведамляць, у якіх настроях ваш настаўнік. Бо у мяне быў такі досвед з дзіцячым садком, дзе кіраўніцтва ўзяло такі напрамак, там на год быў напрамак спушчаны зверху аб тым, што мы кіруемся патрыятычным выхаваннем, там любоў да сваёй краіны, да свайго государства, і яна сказала, што мы па-свойму трактавалі гэтую задачу, і таму нашыя дзеткі вучаць беларускія песенькі народныя, беларускія сцішкі, і на іх
дзіцячых мерапрыемствах гучалі нейкія вось такія адчувалася, што кіраўніцтва робіць усё, каб змягчыць вось гэты кантроль і даць проста некае такое душэўнае спалучэнне з гэтым патрыятызмам. Не люблю гэтае слово. Што датычыцца адстойвання, вось калі вы ідзеце адстойваць у школу інтарэсы свайго дзіцяці, здесь вельмі трэба разумець, у якой пазіцыі знаходзіцца ваш настаўнік, бо ён можа трансляваць пазіцыю паслухмянасці да сістэмы, але праз пэўныя якіясьці знакі ці пытанні вы можаце паспрабаваць зразумець, ён гэта сам хоча, і гэта яго асабістая пазіцыя, ці там будзе ад яго гучаць вось гэтае праславутае, ну вы ж усё разумееце. І там ужо можна запрасіць яго да кампрамісу. Бо калі мы ўваходзім у канфрантацыю з будь-кім, абсалютна, не толькі з-за сістэмы, кіраўніцтвам, ну вось мы з табой, калі будзем канфрантаваць, то кожны з нас будзе адстойваць сваю пазіцыю, не будзе нацэлены на узаемадзеянне, так, на супрацоўніцтва. А вось ствараць для настаўніка ў гэтай размове бяспечную атмасферу, каб ён адчуваў, што бы ён тут не прапанаваў, яго зразумеюць, і ніхто не будзе на яго абурацца як на прадстаўніка гэтай сістэмы, то там ужо можа быць нейкі кампраміс у супрацоўніцтва. Канешне, у нас ёсць свае эмацыйныя рэакцыі, калі нам хочацца пайсці ў гэтую школу і прыдушыць там усіх. Зразумела. Але ў гэтым настроі туды ісці нельга, бо гэта, канешне, паўплывае на стан нашага дзіцяці там. Тут можа быць такая ловушка нашай нервовай сістэмы, што калі мы адчуваем такой гнеў, такую агрэсію, мы думаем, што гэта менавіта тое, што зараз патрэбна, але гэта проста эмацыйны стан. Таму толькі ў спакойным стане падышаць, не спрабаваць штосьці зрабіць з гэтым настаўнікам, а паспрабаваць вось знайсці нейкія вот эти бяспечныя кроплі, якія могуць стварыць бяспечную прастору. Другая сітуацыя, канешне, калі вы маеце справу з вось гэтым самым энтузіастам. Тут прыняць і далей настройваць сваё дзіцё да таго, каб ён таксама прыняў гэтую сітуацыю, але прыняў не са стратай сваёй годнасці, а падтрымліваць гэтую годнасць для яго дома, у вашых асабістых адносінах, дапамагаць яму адчуваць, што тое, што адбываецца тут і зараз у школе, гэта не тое, як працуе сусвет. Мне тут яшчэ хочацца адно адзначыць, бо я чула такія меркаванні, што ну вось у Савецкім Саюзе таксама кантроль быў, нічога, усе нармальныя выраслі. Але тут ёсць вялікая розніца, таму што калі людзі ў Савецкім Саюзе дзесяцігоддзямі жылі ў гэтай такой ізаляцыі, і гэта была нейкая агульная, вельмі агульная сітуацыя для ўсіх, то там гэта не ўспрымалася як штосьці настолькі ўплываючае на адчуванне сябе годнай асобай. Але нашыя дзеці, яны раслі пэўны час у атмасферы свабоды, даверу ад нас, пошуку шляхоў для ўзаемадзейнічання такога вельмі разумеючага і сяброўскага. І яны ведаюць, як гэта закон інтэрнэта, так, яны ведаюць, як гэта адбываецца ў іншых краінах. І таму вось на гэтым параўнанні яны адчуваюць сабе вельмі абмежаванымі у параўнанні з іншымі. І гэта яшчэ горш уплывае на самасвядомасць і сябе як чалавека, як асобы.
Дзякуй вялікі за адказ на гэтае пытанне. Дзякуй вам за пытанне, паважаныя слухачы і гледачы. Я яшчэ хацела бы, у нас не так шмат часу засталося, вось хацела бы яшчэ паразмаўляць на тэму, што акрамя кантролю ў школах і ВНУ узмацняецца ідэалагічны ціск, нават уводзяцца такія ваенізаваныя прадметы, адкрываюцца ваенныя класы. Нават ужо я чула, што дзяцей будуць вучыць управляць дронамі. Як сказала наша экспертка, кандыдатка гістарычных навук Роза Турарбекова, недавно прыходзіла да нас на эфір, яна кажа, што далей, дзецям дадуць аўтамат у рукі, ці што, так? Вось, скажы, ці можа мілітарызацыя адукацыі зрабіць маладых людзей больш агрэсіўнымі або, наадварот, больш паслухмянымі? Канешне, бо такі мілітарызм, ён стварае вельмі працяглы эмацыйны стан страху, неабходнасці паслухмянасці, і вось гэта адчуванне ёсць мы, а ёсць яны, бо чаму трэба кіраваць дронамі? Таму што навокал ворагі. І вось гэта азлобленасць, якую мы назіраем у суседняй краіне, яна і з'яўляецца вынікам таго, як гэтая мілітарызацыя, пра 9 мая, гэта же, я не ведаю, гэта святы, якое святкуецца, мабыць, нават грамчэй, чым за Новы год. І гэта таксама была частка мілітарызацыі. І таму вось гэтая азлобленасць, якую мы назіраем у суседняй краіне, гэта, на жаль, тое, што чакае і нашае грамадства, калі гэта працягнецца яшчэ доўга. Таму таксама больш разбаўляць вось гэтае інфармацыйнае асяроддзе для сваіх дзяцей добрымі кніжкамі, добрымі фільмамі, не пра вайну добрымі, таму што у Савецкім Саюзе таксама было шмат добрых фільмаў пра вайну. Таксама аксюмарон. Але даваць разуменне, што сусвет вось такі, які мы яго бачым, і за мяжу вывозіць, і паказваць, што ўсё далёка не так, як па тэлевізары распаўсюджваюць інфармацыю, не так, як гавораць у школе, у іх там на іх інфармацыйных гадзінах ідэалагічных. Але тут павінна змірыцца з тым, што уплываць усё гэта будзе, і немагчыма ізаляваць ад уплыву, можна толькі нівеліраваць, мінімізіраваць. Як ты бачыш нашае грамадства, калі ўсё будзе ісці такім чынам, як сёння, праз 10 гадоў? Я зараз думаю аб тым, што калі я буду гаварыць пра 10 гадоў, я павінна рабіць высновы на нейкіх біялагічных тэрмінах, але я не буду гэтага рабіць, я проста сваё меркаванне, сваё адчуванне скажу як асоба і як псіхолог таксама. Будзе шмат тых, хто баіцца выказваць сваё меркаванне, і я сама на сваёй скуры гэта адчула, калі я яшчэ была там. Я там да 20-го года я вельмі шмат пісала ў соцсетках. Это было там 2-3 посты на дзень, вельмі шмат. Я люблю пісаць, я люблю размаўляць, ты бачыш. Але пасля 20-го у мяне увогуле адрэзала жаданне чымсьці дзяліцца. Вось, і толькі ўжо, калі я апынулася ў бяспецы, тут ужо паціху зноў я вярнулася да нейкага рытму такога. Вось. І гэта пра тое, што ты пачынаеш адмаўляцца ад таго, каб адчуваць настолькі, насколькі ты мог бы адчуць. Бо які сэнс адчуваць, напрыклад, гэты страх ці абіду, калі ты не можаш з гэтым нічога зрабіць. І тады чалавек пачынае проста функцыянаваць, выконваць тое, што яму гавораць. І вось гэтае мысленне, пра якое мы гаворым у развіцці, якое пра out of the box, да, не па шаблонах, яно будзе ўсё менш і менш праяўляцца ў нашых дзяцей. І гэта, я, канешне, абагульваю зараз, але гэта абагульненне, яно
базуецца на разуменні таго, як працуе псіхіка. У кагосьці просто гэта больш будзе ўплываць, у кагосьці менш. Але атмасфера татальнага кантролю не можа не ўплываць, і яна прывядзе да таго, што людзі будуць у абарончым стане заўсёды. Дарэчы, калі мы прыязджаем да іншых краін, то я чула шмат разоў ад замежных жыхароў, што мы усе такія забітыя і мы ўсяго баімся. Нават я калі заходзіла там візу рабіць, я заходжу ў кабінет і у Варшаве, то бок не віза не ў Беларусі. І заходжу ў кабінет, там такі хлопец на мяне такой глядзіць такой, і адразу па-руску са мной пачынае гаварыць. Я такая, адкуль вы разумееце, што я размаўляю па-руску? Ён такі, заўсёды вось людзі з Расіі і з Беларусі, яны заходзяць у стане, хіба я тут магу увогуле быць? Хіба я тут увогуле магу штосьці сказаць? І гэта вельмі бачнае адрозненне, вось так вот мне сказаў той хлопец. Таму... Ну, што сказаць, выраслі ж нармальнымі? Ну, як нармальнымі? Як кажуць, пражыўшы, нарадзіўшы ў Савецкім Саюзе. Так. Таму вось гэтыя дэпрэсіі, трывожныя расстройствы і так далей проста праз кожнага. Дзякую вам вялікі, на жаль, час наш вельмі хутка скончыўся. Я спадзяюся, што нашая госця будзе да нас прыходзіць часцей. Запрашайце. Добра. Я нагадаю, што ў нас сёння была ў гасцях псіхалагіня, спецыялістка па когнітыўна-паводзінскай тэрапіі Лілія Хейдзіна. Мы размаўлялі пра тое, што атрымліваецца, калі маладым людзям замест творчасці і свабоды прапаноўваюць страявую падрыхтоўку, калі каротка. А так пераглядзіце гэты эфір. Я лічу, што ён вельмі важны. Нешта вы для сябе знойдзеце. Магчыма, варта яшчэ раз пачуць. Вось, падпісвайцеся на наш YouTube-канал, калі для вас гэта бяспечна. Ну, з вами была Марыя Вайтовіч. Заставайцеся з намі. Да пабачэння.